Добрый вечер, сябры и суседи. Я, Вольга Дамаскіна, ваш кандыдат у Палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Я нарадзілася і вырасла ў Новаполацку, побач з вамі. Тут жывуць мае сваякі і сябры. Я дыхаю тым жа паветрам, што і вы, і сутыкаюсь з тымі жа праблемамі, што і вы. Як у многіх з вас, мае бацькі адпрацавалі больш за 30 гадоў у хімічнай вытворчасці. Зараз яны пенсіянеры з вялікай колькасцю захворванняў, якія атрымалі ў выніку сваёй працы. Для іх сёння праблемна трапіць на прыём да спецыяліста ў паліклініку ці атрымаць якаснае бясплатнае абследаванне. Я замужам і мама дарослага сына, які мае вышэйшую адукацыю, але яму даводіцца працаваць за значна меншыя грошы, чым сярэдні заробак Новаполацка, і лепшага месца працы знайсці не можа. Мой працоўны стаж 27 гадоў, з якіх 16 гадоў я адпрацавала ў сферы культуры, маючы профільную адукацыю была загадчыцай музея. Са мной не працягнулі кантракт толькі таму, што маю грамадзянскую пазіцыю. Але гэта не спыніла мяне, і я працягваю быць актыўнай у грамадскім і палітычным жыцці нашага горада і краіны. Я сябар праваабаронча-асветніцкага грамадскага аб'яднання «Рух за свабоду» і сябар партыі БНФ. Я не магу быць абыякавай да таго, што Беларусь усё больш трапляе ў залежнасць ад адной усходняй суседкі. Суседзямі трэба сябраваць, але гэта не значыць пазбаўляцца свайго дома і перасяляцца ў камуналку да суседа. Я не магу быць абыякавай да таго, што беларуская мова мае статус падчаркі ў параўнанні з рускай мовай у краіне, якая называецца Беларусь. Я не магу не думаць пра тое, што мы, беларусы, жывучы ў самым сэрцы Еўропы, не атаясамліваем сябе з еўрапейцамі. Я, як сябар руха за свабоду, выступаю за незалежную Беларусь і заклікаю абараняць яе усімі законнымі спосабамі. Развіццё краіны рух за свабоду бачыць перш за ўсё ў свабодных, дэмакратычных і празрыстых выбарах. Выступае за парламенцка-прэзідэнцкую рэспубліку з рэальным падзелам уладаў, самастойнасцю заканадаўчага органа і эфектыўным кантролем за дзейнасцю ўрада, за незалежны і справядлівы суд. Трэба ствараць мясцовае самакіраванне замест прэзідэнцкай вертыкалі. Мы на месцах лепш ведаем, што нам трэба для развіцця горада, нам і нашым дзецям тут жыць. Грамадзяне павінны абіраць кіраўнікоў горада, уплываць на рашэнне мясцовых органаў улады, кантраляваць выкананне рашэнняў. Беларусь мусіць зрабіцца сапраўды нейтральнай краінай. Наша войска павінна быць пад грамадскім кантролем. Рух за свабоду выступае супраць закона аб адтэрміноўках, які ламае лёсы тысячы маладых людзей, не дае ім права прымаць самастойнае рашэнне, займацца навукай альбо служыць у войску. Сучасная беларуская адукацыя не адпавядае выклікам часу. Яна павінна рыхтаваць навучэнцаў да жыцця, а не выключна для здачы іспытаў або тэстаў. Школа павінна выхоўваць асобу ў поўным сэнсе гэтага слова. Рух за свабоду за тое, каб абавязковае размеркаванне выпускнікоў было адмененае, але універсітэты дапамагалі студэнтам шукаць працу. Наша адукацыя павінна зрабіцца нацыянальнай па духу і разам з тым сучаснай, змястоўна ўключанай у еўрапейскую прастору. Беларусь – гэта Еўропа. Для мяне еўрапейскія каштоўнасці вельмі важны. Я за тое, каб жанчыны і мужчыны Беларусі мелі аднолькавыя правы і магчымасці. Зараз гэта не так. Жанчыны ў сярэднім зарабляюць меней за мужчын, праўда, жывуць даўжэй. Роўнасць правоў мужчын і жанчын перш за ўсё выгадна вам, мужчыны. Моцная жанчына – гэта ваша свабода і даўгалецце. Гэта чалавек, якому можна давяраць як сабе. Гэта ваш партнёр. Памятайце, лепшыя адносіны паміж мужчынай і жанчынай – гэта калі няма іншых прычын быць разам, акрамя шчасця быць разам. Мы ўсе можам уплываць на палітыку краіны і змяняць сітуацыю. Мы можам распрацоўваць і прымаць справядлівыя і разумныя законы, якія будуць гарантаваць лепшую будучыню нашым дзецям і спрыяць еўрапейскаму развіццю краіны. Беларусь – гэта жанчына. Я жанчына, і ў гэтым мая сіла. Я хачу мяняць нашу краіну. Я буду мяняць нашу краіну.